Так, сярэдні кошт квадратнага метра жылля, пабудаванага з дзяржаўнай падтрымкай, до конца года павінен скласці 1020 рублёў. Доля агульнай плошчы шматкватэрных энергаэфектыўных жылых дамоў у агульным аб'ёме уведзенага ў эксплуатацыю жылля павінна скласці 90%. Міністэрства жыллёва-камунальнай гаспадаркі павінна не менш чым на 5% знізіць выдаткі на аказанне паслуг насельніцтву. А ўзровень зарэгістраванага беспрацоўя до конца года не павінен перавысіць 1%. Чаканае сярэдняе працяглае жыцця складзе 75 гадоў. Долю айчынных лекавых сродкаў на ўнутраным рынку плануецца давесці до 54%. Таксама пастаўлена задачу ўвайсці ў топ-30 па індексе ўзроўню адукацыі ў рэйтынгу краін па індексе чалавечага развіцця. Сярод паказчыкаў, даведзеных да Міністэрства спорту і турызму, экспорт турыстычных паслуг. Іх до конца года павінны аказаць на 240 мільёнаў долараў США. У спартыўным рэйтынгу на сусветнай арэне па алімпійскіх дысцыплінах Беларусь павінна ўвайсці ў топ-25. Сярод паказчыкаў, установленых для аблвыканкамаў, памяншэнне прэтэнзій да якасці жыллёва-камунальных паслуг, зніжэнне выдаткаў на іх аказанне, нарматыў замены цеплавых сетак, увод жылых дамоў пасля капрамонту, замена і мадэрнізацыя ў жылых дамах ліфтаў, якія адпрацавалі тэрміны эксплуатацыі і іншыя.